Маладая грамада з дапамогай матэрыялаў Акадэміі фонду Фрыдрыха Эберта распавядае пра то, як можна дасягнуць сацыяльнай справядлівасці пры глабалізацыі. Сёння пра гэта вядзецца шмат дыскусій. Марк ведае, што глабалізацыя – гэта ўзаемазалежнасць сусветных эканомік і сумеснае развіццё ў іншых сферах. Галоўнымі рухаючымі сіламі з'яўляюцца дыджыталізацыя, новыя формы інфраструктур і палітычныя рашэнні. Але як гэтыя працэсы датычацца Марка? Джуліанна звяртае ўвагу Марка на смартфон у ягонай руцэ. Ён быў распрацованы ў ЗША, але выраблены ў Кітаі. Дадатковыя дэталі былі зроблены ў іншых краінах – Паўднёвай Карэі і Японіі. Дзякуючы глабалізацыі гэта магчыма і мае шмат пераваг, але разам з тым выклікае пэўныя праблемы. Напрыклад, транснацыянальныя карпарацыі пераносяць сваю вытворчасць у краіны, дзе не існуе справядлівых працоўных умоў. Або яны плацяць падаткі толькі ў тых краінах, дзе яны асабліва нізкія. Але ці можна з гэтым нешта зрабіць? Безумоўна, так. Працэс глабалізацыі не адбываецца сам па сябе. На яго можна актыўна ўплываць і фармаваць. Напрыклад, міжнародныя падатковыя пагадненні могуць дапамагчы ў барацьбе з ухіленнем ад выплаты падаткаў. Агульныя працоўныя стандарты забяспечваюць абарону правоў работнікаў у краінах-вытворцах. Сюды таксама можна дадаць незалежныя прафсаюзы. Справядлівы заробак работнікаў павялічвае агульныя выдаткі на вытворчасць смартфона толькі на невялікі адсотак. Такім чынам, для карпарацыі і спажыўца гэта практычна не мае значэння, але для работнікаў розніца велізарная. На нацыянальным узроўні глабалізацыя таксама можа фармавацца, напрыклад, шляхам справядлівага размеркавання прыбыткаў. Калі дзяржава інвестуе ў паляпшэнне інфраструктуры і адукацыю, гэта таксама спрыяе добрым магчымасцям працаўладкавання і паляпшэнню кваліфікацыі работнікаў. У такім выпадку яны не маюць патрэбы ў спаборніцтве з нізкааплатнымі работнікамі з іншых краін. У дадатак да праблем з падзелам працы, глабалізацыя таксама суправаджаецца многімі іншымі праблемамі, такімі як змяненне клімату, рост падзелу паміж поўначу і поўднем або эканамічнымі крызісамі. Марк зразумеў, што з гэтым трэба нешта рабіць. У будучыні ён хоча дакладна ведаць, што за ўсім гэтым стаіць, і падтрымліваць сацыяльна справядлівую глабалізацыю. Больш інфармацыі шукаю ў сацыяльных сетках маладой грамады і на сайце фонда Фрыдрыха Эберта. Дзякуй за прагляд!